свою лімнів серця. О, Дух Святий, Ти приділю мою наповні, вилічи скрухай, най мені надію, мудрость свою лімнів серця. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, интенция этой святой мши, молимся за померлых Михаила и Леокадию Гриб, и всех померлых семьи Гриб и Шикуть. Дорогие браты и сестры, 26-я неделя звичайная. Просить будем Пана Иисуса особливых ласк для всех нас. Мы находимся на великой дороге, которая ведет нас до избавления. Великая дорога. Не завжди вона може бути широкою, але велика дорога, бо велич на цій дорозі наша вірність Ісусу Христу, вірність Божим заповідям. А перед тим, як зложити цю найсвятейшую ахвяру, попросимо Бога пробачення за всі наші гріхи. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодору небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Марако Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, які сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тоді ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий,
помолимся. Боже наш Отче, Ты в литости и милосердности наибольш проявляешь свою всемогутность. Посылай нам завсёды Твою ласку, каб мы праз досконалое христианское жыццё на землі досягнули обяцанага счастья ў небе, праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і валадарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Сідайте, коли ласка. Читання книги Лічбаў. У тыя дні сышоў пан у воблаку і гаварыў з Майсеем. Узяў ад духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачыў на іх дух, сталі прарочыць, але потым перасталі. Двое ж мужчын засталося ў лагеры, імя аднаго Элдад, а другога Медад. І на іх сышоў дух, бо і яны былі запісаныя, толькі не прыйшлі ў шацёр, і прарочылі яны ў лагеры. Тады прыбег юнак і паведаміў Майсею: Элдад і Медад прарочаць у лагеры. У адказ Езус, сын Навіна, слуга Майсея ад маладосці сваёй, сказаў: Майсей, пане мой, забарані ім. Але Майсей сказаў: ці не раўнуеш ты з-за мяне? О, каб усе ў народзе пана былі прарокамі, каб пан даў ім свайго духа. Гэта Слова Божае. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Закон Пана досконалый, умацовывает душу. Свечение Пана верное, яно дае мудрость простым. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Боязнь Божия беззаконная и вечно трывает. Присуды Пана правдивые и все справедливые. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Слуга Твой навучены ими, у их захование великая снагорода. Кто зразумее свои помылки, от укрытых помылок очисти мяне. Загады Пана справедливые и радуют сердце. От гонорливцев борони слугу своего, каб не пановали яны надо мною. Тады я буду беззаганный и вольный от великой провины. Загады Пана справедливые и радуют сердце. Читання послання святого апостола Якуба. Ну а теперь вы, богатые, заплачьте и заголосите над вашими несчастьями, что приходит до вас. Богатье ваше сгнило, и вопратку вашу поточила моль. Золото ваше и серебро поржавело, и ржа их засведчить супроть вас, и съесть тело ваше, як огонь. Вы собрали скарб у апошние дни. Вось кліч оплата, якую вы затрымалі працаўнікам, што жалі палеткі вашыя, і крык жняцоў дайшоў да вышэй пана магуццяў. Вы жылі на зямлі ў распусце і раскошы, вы насыцілі сэрцы вашае ў дзень зарэзу. Вы асудзілі і забілі справядлівага,
ён не супраціўляўся вам. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твое, Пане, это правда, освети нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Ян сказав Єзусу: «Наставник, ми бачили чоловіка, який у ім'я Твоє виганяв злих духов, і забороняли йому, бо не ходив з нами». Єзус же сказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, хто учинив цуд у моє ім'я, не зможе одразу почати злославити мене. Бо хто не супроть нас, той з нами. І хто напоїть вас кубком води у ім'я того, що ви Христові, справді кажу вам, не стратить своєї знагороди. А хто спокусить одного з малих этих, які вірять у мене, тому лепш було би, каб повесили йому на шию млиновий камінь і кинули його в море. Калі спокушає тебе рука твоя, отсячи яе. Лепш табе калекаю увайсці ў жыццё, чым з двума руками ісці ў гіену, у агонь не пагасны. І калі нага твоя цябе спокушае, отсячи яе. Лепш табе увайсці ў жыццё кульгавым, чым з двума нагамі быць кінутым у гіену. І калі вока твоё цябе спокушае, вырви яго. Лепш табе з адным вокам увайсці ў валадарства Божае, чым маючы два вокі, быць укінутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае, і агонь не гасне». Гэта Слово Пана. Хвала. Сядьте, калі ласка, дорогие браты и сестры. Сегодня у нас есть послание з нагоды молитовной подрыхтовки до присвячения Божьей милосердности беззаганному сердцу Марии Минско-Могилевской митрополии у 2025 юбилейном годе християнства. Ваши экселленции, поважанные святары, шановные консекрованные особы, любые верники Минско-Могилевской митрополии. Душпастырский 2023-2024 год у Костёле на Беларуси был присвячены удячности Маці Божией за ее неостомную опеку над нашей краиной, за щедрость отрыманных ласков, а таксама стаў годам перапрашэння Найсвяцейшага сэрца Езуса і падрыхтоўкай да прысвячэння яму нашага касцёла ў Беларусі. Гэтая гістарычная падзея адбылася 6 ліпеня, менавіта падчас урачыстасці Маці Божай Буцлаўскай, апякункі Беларусі, было здзейснена інтранізацыя Найсвяцейшага сэрца Езуса. Прысвячэнне каталіцкага касцёла на Беларусі Найсвяцейшаму сэрцу Езуса стала падзякай за атрыманыя ласкі, перапрашэннем і уміласціўленнем за ўчыненыя грахі, просьбай аб умацаванні веры і любові. Такім чынам зроблены першы важны крок, які сведчыць, што мы клапоцімся пра нашу вечнасць. І цяпер мы ўсе біскупы, прэзбітары, кансекраваныя асобы, удзельнікі рэлігійных рухаў, вернікі ўсіх узрастоў і асабліва наша любая моладзь абавязаны зрабіць наступнае дынамічнае крочанне, пачаць выконваць тое, што мы абяцалі Найсвяцейшаму сэрцу Езусу і беззаганнаму сэрцу Марыі. Па-першае, трэба старацца быць вернымі Хрысту і з дапамогай Найсвяцейшай Маці ісці да святасці. А ў гэтым нам дапаможа рахунак сумлення, пажадана штомесяц, удзел у Эўхарыстыі, адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, чытанне Святого Пісання, духоўныя практыкаванні. Па-другое, належыць выконваць тыя практыкі ўміласціўлення,
аб якіх просіць наш Збаўца. Малітва ў першы чацвер месяца, ў першую пятніцу, ў першую суботу, а таксама прысвяціць сябе, сваю сям'ю, хто яшчэ гэта не рабіў, найсвяцейшаму сэрцу Езусу, стаць яго шанавальнікамі. Наступны 2025 год апостальская сталіца абвясціла святым годам, спецыяльным дэкрэтам, надаючы пэўныя прывілеі. З імі можна пазнаёміцца на каталіцкіх інтэрнэт-старонках «Католік Бай», «Католік Мінск Бай», «Аве Марыя Бай». Гэта мэта кожнага юбілею хрысціянства ажывіць і паглыбіць нашую веру, дапамагчы людзям знайсці Хрыста, асэнсаванасць свайго жыцця і распазнаць місію, якую даручае Бог кожнаму з нас. Дзякуючы падрыхтоўцы да гэтага юбілею, мы павінны глыбей усвядоміць галоўную сутнасць хрысціянства, якая заключаецца ў Божай любові і міласэрнасці, што сыходзіць з найсвяцейшага сэрца Езуса. Такім чынам, наступны год будзе для нас своеасаблівым працягам года уміласціўлення найсвяцейшага сэрца Езуса, бо ў Пана міласэрнасць і шчодрае ў яго адкупленне. Мы, дарагія, 2025 год будзе для ўсіх нас напамінам пра бясконцую Божую міласэрнасць, бо менавіта ў наступным годзе спаўняецца 90 гадоў асаблівай малітве, просьбе да Бога, вяночку да Божай міласэрнасці, які падыктаваў святой сястры Фаўстыне сам Езус, заахвочваючы маліцца яго, каб ратаваць грэшнікаў. Дзякуючы малітве вяночка, які сказаў пан Езус сястры Фаўстыне, улагоджваецца Божы гнеў і праліваюцца неабходныя шчодрыя ласкі. Святая Фаўстына, якой у наступным годзе спаўняецца 120 гадоў з дня нараджэння, піша ў дзённіку, як Езус падкрэсліў: «Скажы, што міласэрнасць – гэта найвялікшая уласцівасць Бога. Чалавецтва не знойдзе супакаення, пакуль не звернецца з даверам да маёй міласэрнасці. Таму стараймася як мага часцей звяртацца да гэтай малітвы як начыння бязмежнай Божай міласэрнасці, якая з'яўляецца крыніцай надзеі і супакою. Непакоючыся за лёс свету, папа Ян Павел II яшчэ ў 1980 годзе пісаў: «Неабходнасць гэтых пераломных і цяжкіх часоў патрабуе яшчэ раз адкрыць у тым самым Хрысце аблічча Айца, які ёсць айцом міласэрнасці і Богам усялякага суцяшэння. Таму, усведамляючы небяспечныя выклікі сучаснасці, ідучы насустрач юбілейнага года хрысціянства, па ініцыятыве нашай архідыяцэзіі з 5 кастрычніка 24 года па 7 чэрвеня 25 года у нацыянальным санктуарыі Беларусь Буцлаве плануецца праводзіць малітоўную падрыхтоўку да прысвячэння мінска-магілёўскай мітраполіі усяго каталіцкага касцёла ў Беларусі Божай міласэрнасці і беззаганнаму сэрцу Марыі. Асноўным днём, прызначаным для супольнай цэлебрацыі Эўхарыстыі набажэнства да Божай міласэрнасці, будзе кожная першая субота месяца на працягу ўсяго перыяду падрыхтоўкі да урачыстасці у нацыянальным санктуарыі ў Буцлаве, якая адбудзецца 5 ліпеня 2025 года. Дарагія браты і сёстры, шчыра запрашаю і заахвочваю манаскія рэлігійныя супольнасці і рухі, любую моладзь і ўсіх вернікаў да гэтай малітоўнай акцыі, падчас якой будзем дзякаваць за 2025 гадоў хрысціянства і перапрашаць Бога за грахі свету. Праз набажэнства да Божай міласэрнасці будзем выпрошваць у міласэрнага Бога літасці для свету і нашай краіны, для ўсіх нас, нашых сем'яў і супольнасцяў. Будзем прасіць аб супакою ў свеце, давяраючы яму лёс свету
і лёс кожнага чалавека. Заахвочваю ўсіх вернікаў распаўсюджваць культ Божай міласэрнасці, бо з ім звязаны пэўныя абяцанні Хрыста. Душы, якія пашыраюць пашану маёй міласэрнасці, я ахоўваю ўсё жыццё, як чулая маці сваё немаўля, а ў гадзіну смерці я буду для іх не суддзёю, а міласэрным збаўцам. Сутнасцю культа Божай міласэрнасці з'яўляецца хрысціянскі давер у адносінах да Пана Бога і дзейсная любоў да бліжніх. Пан Езус жадае даверу ад сваіх стварэнняў і здзяйснение справаў міласэрнасці, учынкам, словам або малітваю. Ты павінна заўсёды і ўсюды праяўляць міласэрнасць да бліжніх, гаворыць ён сястры Фаўстыне. Ты не можаш ад гэтага ані ўхіліцца, ані адмовіцца, ані адрачыся. Христос прагне, каб яго шанавальнікі на працягу дня здзяйснялі прынамсі адну справу любові да бліжняга і любові да яго. Распаўсюджванне ўшанавання Божай міласэрнасці не патрабуе шмат словаў, але заўсёды хрысціянскай пазіцыі веры, даверу да Бога і імкнення быць усё больш міласэрным. Прыклад такога апостольства давала ў сваім жыцці сястра Фаўстына. Умілаваныя браты і сёстры, мы усведамляем, што толькі Бог можа змяніць ход нашай гісторыі, спыніць распаўсюджванне цывілізацыі смерці, абудзіць у людзей прагненне будаваць новы лепшы свет, які будзе падабацца Найсвяцейшай Тройцы. Таму словамі святой сястры Фаўстыны просім Пана Бога: Ойча спрадвечны, глянь вокам міласэрнасці асабліва на бедных грэшнікаў і на ўсё чалавецтва, укрытае ў найлітасцівейшым сэрцы Езуса. І дзеля яго балеснай мукі кажы нам сваю міласэрнасць, каб мы праслаўлялі усемагутнасць тваёй міласэрнасці на векі вечныя. На час малітоўнай падрыхтоўкі да прысвячэння Божай міласэрнасці беззаганнаму сэрцу Марыі Мінска-Магілёўскай мітраполіі ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Дарагія браты і сёстры, як таксама сказаў наш арцыбіскуп, што вельмі добра у гэтым нам дапаможа рабіць рахунак сумлення, пажадана удзела ў Эўхарыстыі, адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, чытанне Святога Пісання. Паважаныя, чытаць Святое Пісанне – гэта вельмі важна, на што я вельмі хацеў бы і звярнуць асабліва зараз увагу. Але што рабіць, калі не хочацца чытаць Святое Пісанне? Не заўсёды нам хочацца ўзяць у рукі, і што гэта значыць? Вельмі карысна, як сёння у першым чытанні вы пачулі з кнігі лічбаў, сышоў пан у воблаку і гаварыў з Маісеяў, узяў ад духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачыў на іх дух, сталі прарочыць, але потом перасталі. Трэба маліць Духа Святога. Заўсёды, перад тым, як мы чытаем Святое Пісанне, нават калі вы прыходзіце да касцёла, прасіце Духа Святога аб сілы, моцы, каб ён адкрыў нашыя вушы на Пісанне. Адкрыў нашыя вушы на Пісанне. Бо калі, напрыклад, запытаць у кагосьці, пра што было першае чытанне, пра што было другое чытанне, а пра што была Евангелле? Пра што была Евангелле сёння, якую я прачытаў паводле святога Марка? Ужо забыліся нават. І цяжка ўспомніць, а што ж там было напісана ў Евангеллі? Бачым, што чалавека прыйшлі да яго, Ян сказаў Езусу, Ян – гэта адзін з апосталаў, сказаў: мы бачылі чалавека, які ў імя тваё выганяў злых духаў, і забаранілі яму, бо не ходзіць разам з намі. Бо не ходзіць разам з намі. А Езус гаворыць: пакіньце яго, пакіньце яго. Калі ён у маё імя чыніць, значыць, ён не супраць нас.
То есть вы павінны звярнуць на гэта ўвагу, што хто чыніць у маё імя, ён не супраць нас, гэты чалавек. І таксама Езус узгадвае, што пра тое, што будзе з тым чалавекам, які ў імя Езуса штосьці зробіць. Калі вам гаварыць ён, хто-небудзь нават дасць кубак вады ў імя маё, получыць благословление, вам дадуць у маё імя, у імя Езуса Христа. Калі мы нешта робім у імя Божае і на хвалу Божую, не адыдзе благословление, дарагія браты і сёстры, не адыдзе. Але калі мы глянем на тое першае чытанне, дасць духа. І калі мы чытаем Святое Пісанне, паважаныя, мы павінны папрасіць на пачатку Духа Божага, каб адчыніў нашыя вушы на Святое Пісанне, каб мы пачулі Святое Пісанне, каб злы дух, дэман духоўнага ляніўства, які спачывае вельмі часта у нас, які прыходзіць, які забараняе нам чытаць Святое Пісанне, які вядзе нас да ляніўства у чытанні Святого Пісання. Вось я сёння не буду, вось сёння не чытай, вось сёння не малюся. Гэта дэман ляніўства духоўнага, гультайства духоўнага. Гэта гультай такі, дэман гультай, які абгультайвае нашае цела, нашую душу і, як кажуць, вядзе нас да тэлефона, вядзе нас да тэлевізара, вядзе нас да, там яшчэ паляжаць. Ну, паляжаць абычна не ўдаецца, з тэлефонам толькі так, можа, так, это яшчэ. Гэта дэман духоўнага гультайства. І мы просім, каб ён адышоў ад нас, каб мы адчынілі вушы на Святое Пісанне. І таксама трэба прасіць Духа Божага, каб ён нам адчыніў Пісанне на нашыя вушы. Мала нашыя вушы на Пісанне, і каб Пісанне адчынілася на нашыя вушы. Тоже вельмі важна, дарагія браты і сёстры, каб мы ўцямілі, бо часамі чалавек можа, вось я сколькі разоў бывае чытаю той самы радок, і вось сённяшняе Пісанне, учора, помню, чытаў Евангелие, дзе хацеў зразумець заўсёды, што там пан Езус гаворыць, што работнікаў вось прасіць трэба гаспадара жніва, каб паслаў на сваё жніво сваіх работнікаў. І неяк заўсёды бунтаваўся супраць гэта. Ну, раз ты гаспадар, то павінен клапаціцца пра сваё жніво. Але тут заўсёды прыходзіць думка такая з іннага боку, чаму так напісана, а не іначай. Таму і сёння мы молім, мы просім, каб Бог адчыніў нашыя вушы і каб адчыніў само Пісанне на нашыя вушы, каб мы маглі зразумець і ўцяміць, што хоча Бог нам сказаць праз Пісанне, што хоча, каб мы зразумелі сказанае панам Богом. Поэтому мы молім Духа Святога ў гэтай інтэнцыі. І гэта заўсёды мы павінны, вось адкрываеш малітвы, адкрываеш Пісанне, каб прачытаць, адразу трэба ўзнесці малітву да Духа Святога і шчырым сэрцам прасіць вось гэтыя два вялікія дары Духа Святога, каб нашыя вушы адчыніў і каб адчыніў Пісанне на нашыя вушы. Гэта вельмі важна. Поэтому тое, што мы сёння чыталі, таксама гэта, што нам біскуп прапануе год Божай міласэрнасці, мы павінны задумацца таксама, паклапаціцца пра тое, паклапаціцца пра сваё духоўнае жыццё. Гэта самае першае і самае найважнейшае. У нас ёсць касцёл, мы збудавалі сабе храм. І гэта ўжо, як кажуць, першы крок, каб клапаціцца пра нашае духоўнае жыццё. Мы робім хорошы цэнтр духоўнасці праз заступніцтва айца Фабіяна ў Стоўбцах. Вось гэта маленькая каплічка, якая будзе збудавана на месцы старога касцёла, тая капліца, якая была калісьці. Цэнтр духоўнага жыцця праз заступніцтва айца Фабіяна. Айцец Фабіян, я сёння, калі маліўся, прыйшла такая вельмі цікавая думка, што тыя часы 17 стагоддзя, я перадумаў пра тых святых, якія былі ў нас у гэтыя часы. Это былі ўсе мучанікі.
Было вельмі много мучанікаў, і ты, якіх мы ушановуем, ці святого Андрея Баболя, чи святого Єзафата Кунцевича, які таксама, гэта 17 стагоддзя, яны ўсе мучанікі, якія моцна ушановваюцца. Яны тут прынялі мучаніцкую смерць на нашай зямлі, прынялі на нашай зямлі мучаніцкую смерць, і іх культ распаўсюджаны па ўсім свеце. А святы наш отец Фабіян быў вызнаўцам, ён не быў мучанікам, ён быў исповедником, альбо, можем сказаць, той, які сваім жыццём паказаў святасць. І вось тут важная нітачка, якая выходзіць з гісторыі вось гэтага святога. Паказаў Божую міласэрнасць, якая распасціраецца тут на нас, учыў нас малітве на святым ружанцы, учыў нас, як разумець праз ружанец святое Пісанне, як разумець праўды Божыя. Пагэтаму мы молім Духа Святого, каб нас асвяціў, каб нас адчыніў і каб тых праўды Божы адчыніў таксама для нашых вушэй. І няхай Пан Бог благаслаўляе нас у тым, што мы робім, і у тых усіх справах, у нашых пачынаннях. І мы молімся і просім, каб вось наше духоўнае аднаўленне пашыралася далей і далей. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца, Богу, які заклікае нас да навяртання, каб аднавіць і ўмацаваць нашую веру, узнясём нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Цябе просім. Молімся за нунцыяў, каб іх апостальская дзейнасць дапамагала як мясцоваму, так і паўсюднаму касцёлу. Цябе просім. Молімся аб спакоі ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў братняй любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Хрыста. Цябе просім. Прашу всемагутнага Бога за памерлых Міхала і Леакадзію Грыб і ўсіх памерлых сям'і Грыб,
і Шыкуць. Няхай Пан Бог адарыць іх радасцю жыцця вечнага, Цябе просім. Малю таксама ўсемагутнага Бога і прашу святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва спынення ваеннага канфлікту ва ўкраіне. Цябе просім. Прашу ўсемагутнага Бога благаслаўлення для ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Няхай Пан Бог благаславіць ім, іх працы, іх справам. Малюся за ўсіх людзей, якія стараюцца дапамагаць і пры парафіі, асаблівым чынам дапамагаюць нам на раскопках. Там мы ўжо амаль што ўсё завяршылі, раскопкі, выкапалі частку нашага старога касцёла, ўжо нешта стараемся рабіць, упарадкаваць, каб закансерваваць гэтае ўсё, што выкапалі, каб далей потом нешта збудаваць, як я ўжо сказаў, каб гэтае месца было такое духоўнае месца культу Богу ўсемагутнаму праз заступніцтва нашага айца Фабіяна. Цябе просім. Малю Бога за тых людзей, несправядліва асуджаных, пакрыўджаных. Малю Бога за тых людзей, якія за ахвяраў розных стыхійных бедстваў, каб Пан Бог усемагутны даў ім сілу моц вытрываць выпрабаванні. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб мы, жывучы на зямлі, імкнуліся да вечных каштоўнасцяў, Цябе шукалі дапамогі праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Милосердный Боже, прими нашую ахвяру и учини, каб праз яе адкрылася для нас крыніца усялякага благословления. Праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Богору серці. Уснулось и мы до Пана. А дякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта и справядлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным племенем,
королевским святарством, народом святым, людом откупленным. Тому усюди обвяшаем моц Твою Божа, бо Ты нас покликав з темри до Твоего цудовного святла. Тому з аньолами и арханьолами, з усіми святыми, мы обвяшаем Твою хвалу разом з ими, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, осана на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, осана на вишинях. Справди, Боже, Ты святый, криниця усяляк, святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дійсною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, каб от усходу сонця и до заходу складав імені Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом и кров'ю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў і ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе. Каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми арханёлами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принясе ўсяму свету супакой и избавление. Будь ласкавый умацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігримує на зямлі, со слугою Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзафом, з усімі біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленым. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Тобою, добрый Ойче. Ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоей дійшов з этого світу, милостиво прийми владарство Твое,
дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа Пана наша, праз якого дорваєш світ усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, раз усе веки і вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а не избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, яке живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Па гэтым пазналі мы любоў, што Езус аддаў за нас сваё жыццё, і мы павінны аддаць жыццё за братоў.
Дивная хвала, могутность добрыня, владара, что створив сусвет, принизившийся и остался для всех нас, таки малый, як гостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Склонися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто на всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Молимся, всемогутный Боже, нехай найсвятейший сакрамент обновит нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоємцями хвали Христа, з яким разом терпим, обвещаючи смерть Ягоную, який живей володарец на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михале, сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Ну ж, пасторские объявы на этот тыдзень, 30 вересня, понедельник, успомин святого Геронима, святара и доктора Костёла. 1 кастрычніка, аўторак, успомин святой Тересы, дзіцятка Езус, панны и доктора Костёла. Ружа святой Тересы аднаўляе абяцанне Маці Божай. І яшчэ вобраз таксама святой Тересы калісьці будзе вось тут, у гэтым са стороны Маткі Божай будзе па два образа, і адзін з абразоў таксама будзе образ святой Тересы ад дзіцятка Езус. 2 кастрычніка серада ўспамін святых анёлаў-ахоўнікаў. 4 кастрычніка пятніца ўспамін святого Францішка Асіскага. 5 кастрычніка субота ўспамін святой Фаустыны Кавальскай панны. Кастрычнік ружанцовы месяц. На гэтым тыдні прыпадаюць першы чацвер, першая пятніца і субота месяца. Кожны дзень пасля вячэрняй святой імшы будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент і малітва на святым ружанцу. У гэтую суботу будзе фацімскі ружанец у 18:00. Распачынаецца святая імша ў Стоўбцах
будзе ў панядзелак у 9:19, у аўторак, сераду, чацвер, таксама і пятніцу у 9 і 18. У суботу будзе святая імша вечарам у 19:00 заўсёды. То есть з 1 кастрычніка вечарам у будні дзень будзе святая імша ў нашым касцёле а 18 гадзіне, так як ужо трошачкі цямнее, больш, ну, уже сколькі яшчэ пабудзе святлей, столькі пабудзе, асабліва зімою, уже 19, так нешта цемнавата заўсёды, так вусцішна, як кажуць, это самы, так не вельмі так уже пазнавата, 18 яшчэ так лепшае троху час. Поэтому с 1 кастрычніка будзе святая імша у будні дзень 18:00, а нядзельная імша у суботу, кожную суботу у 19, так як у прошлым годзе было. Таксама, хто жадае, запрашаю, будзе першы чацвер, першая пятніца. Есть, я прошлой недели рассказывал про так называемую гадзіну, святая гадзіна. Святая гадзіна. Вось в гэтым часопісе было пра святую гадзіну, што яна праводзіцца па просьбе. Гэта тая гадзіна, пра якую Христос калісьці казаў вучняў, не маглі быць са мной і адной гадзіны. Это ў Вялікі чацвер ён маліўся, у Вялікі чацвер вечарам маліўся ў садзе аліўным. Таксама пан Езус калісьці заахвоціў, аб'яўляючыся святой Маргарыце Марыі Лякок падчас трэцяга аб'яўлення. Ён сказаў: ва ўсе ночы з чацвера на пятніцу я дазволю табе удзельнічаць у гэтым смяротным смутку, які я адчуваў у аліўным садзе, і каб суправаджаць мяне у гэтай пакорнай малітве, якую я тады ўзносіў да свайго айца сярод усіх маіх пакутаў. Ты ўстанеш паміж 11 і 12 гадзінамі апоўначы, каб на працягу гадзіны, схіліўшы твар да зямлі, кленчыць разам са мною. Чыніць гэта будзеш, каб суцішыць Божы гнеў, просячы міласэрнасці для грэшнікаў, каб уціхамірыць горыч, якую я адчуў з-за таго, што апосталы пакінулі мяне, і мне давялося папракаць іх за тое, што яны не маглі чуваць са мной нават адной гадзіны. Поэтому я запрашаю у чацвера 11 гадзіне, хто хоча да касцёла, ночы 23:00 і на гадзіну малітвы да 24:00, на гадзіну малітвы да касцёла. Таксама будзем транслировать гэта по камп'ютеру, по інтэрнэце, можна дома таксама, хто не можа дайсці да касцёла, можа дома таксама чуваць. Вось такое будзе, папробуем увесці ў нашай парафіі вось гэтая у першы чацвер месяца, вось гэтую гадзіну малітвы разам з Езусам, святую гадзіну. Паразважаем над гэтымі таямніцамі, над гэтымі малітвамі, каб Христос Пан дапамог і каб Христос Пан быў міласэрны для нас, для нашых сем'яў і для нашай бацькаўшчыны. Нагадаю, што 12 кастрычніка, гэта субота, у 18 гадзін адбудзецца набажэнства ў гонар слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага. Падчас яго будуць прачытаныя просьбы і падзякі, якія складаюцца ў скарбонку побач з рэліквіярыем, побач тут струной. Молімся ружанец і літанню да слугі Божага айца Фабіяна. Запрашаю да ўдзела ў гэтым набажэнстве ўсіх нашых парафіян, асабліва мужчын з ружы слугі Божага айца Фабіяна. Будзе цудоўна, калі вы зможаце правесці гэтае набажэнства. Я шчыра дзякую вам за ахвяраванне на касцёл. Вельмі дзякую за ваши ахвяраванні. Гэта такая вялікая дапамога і тут для нас, для касцёла. Але мы таксама там трошачкі трэба нам закансерваваць вось той аб'ект, той стары касцёл, частку старого касцёла, якую мы раскапалі, капліцу кансервацыя. Я прасіў, што трэба мне купіць машыну кірпіча, якая каштуе 4,5 тысячы рублёў, не даляраў, рублёў.
рублёў. Калі я буду вельмі ўдзячны, як вы мне дапаможаце гэта ўчыніць, прывязуць эту машыну ў панядзелак, і прыйдуць майстры там таксама. Я купіў за свае сродкі, купіў тону жалеза, гэта 2500 рублёў таксама, вось пазаўчора, якая таксама вельмі патрэбна, бо трэба яшчэ будзе жалеза, але для таго, каб началі работу, трэба гэта сама. Мы таксама купілі гідраізаляцыі, каб загідраізаліраваць фундаменты, каб іх забяспечыць перад дажджамі, перад вадою, і каб зрабіць гэта ўсё, мы і раз заплацілі больш як 600 рублей, і зараз вось яшчэ закупілі на 800 рублей гэтай гідраізаляцыі, то есть троху сродкаў ідуць. Дзякую, і хто можа дапамагчы, то я буду вам вельмі ўдзячны за гэтую дапамогу. Купілі ўжо таксама і заплацілі, разлічыліся досак, каб рабіць апалубку, каб зрабіць пліту над усім аб'ектам, пліту такую жалезабетонную. Карацей, трошачкі ідуць грошы, кажуць, як вада, але трэба зрабіць. Мы дарабілі таксама ўжо, вось дзякую жацераўцам, мы дарабілі капліцу, там ужо ўсё зроблена, то есть засталося толькі тэрыторыя, якая там невялічкая, на той год сказалі, пасабіраюць сродкі, але атрымалася вельмі прыгожа гэтая капліца, прямо цудоўна, а капліца прысвечана найсвяцейшаму сэрцу Езуса, знаете. Это такая, и там есть не только жацераўцаў уклад, и ваши сродки уклад стаўцоў, поэтому и я стараўся, дзе мог знайсці свае сродкі, укладаў, я херадаўцаў шукаў, дапамагалі так. Поэтому вось гэта такое нашай вось часткі гэтай дыяцэзіі, можам так сказаць, наших парафій, якія мы абслугоўваем і Свержня, і нас, гэта такі наша вота, удзячнасць найсвяцейшаму сэрцу Езусу за ўсе ласкі, якія Ён нам спасылае. Гэта каплічка адрамантаваная, прыгожа каплічка ў Жацерава. Вось, поэтому дзякую вам за ваши ахвяраванні ўся, нехай Бог благословляе. І хочу зазначыць таксама, што міністранты нашы, тут іх сёння мала, абавязкова павінны наведваць урокі катэхізацыі, а то так ходзяць усе міністранты, трошачкі некаторыя не прыходзяць. Там напісана, калі трэба прыходзіць які клас. Уся моладзь школьнага ўзросту, заняткі сёлета праходзяць па суботах. Расклад ёсць у супольнасці Вайбера і на дошцы аб'яву. Дзеці могуць запісвацца таксама на хор да нашай пані арганісткі Валянціны. Яна сёння там. Ужо можна бегчы запісвацца адразу. Пасля імшы ўсіх дзяцей запрашае на хор. Так, працягваюцца работы таксама на раскопках. Дзякуй, хто прыходзіць і дапамагае сабіраць цэглу. Пару чалавек прыходзіць, заўсёды сабіраюць цэглу там. Гэта вельмі добра, я вельмі ўдзячны. Вось машына цэглы каштуе 4500 рублёў. І там ужо на одну машину насобирали гэтай цэглы. А цэгла добрая, яе можна ўжыць яшчэ раз у будаўніцтве нашага касцёла, поэтому у нас ужо ёсць 2 машины цэглы. У ларку ёсць часопіс «Аве Марыя», вось дзе, пра які я рэкламаваў прошлую суботу, калі ласка, можна ўзяць. І таксама ёсць часопіс «Наша вера». Гэта усе аб'явы. Заўтра мы, не толькі нядзеля, але заўтра таксама выходзіцца свята святых арханёлаў Міхала, Рафала і Габрыэля Міхала. Поэтому у нас ёсць фігура святого Міхала Арханёла, фігура, якая пілігрымавала па нашай Беларусі, перад якою маліліся не толькі сотні людзей, але дзесяткі тысяч людзей перад гэтай фігурай маліліся. Падчас паломніцтва гэтай фігуры па Беларусі яна пабывала ўсюды, кажуць, і яшчэ паўкіламетра заўсюды.
там, то есть на всю Беларусь меркавалі мы яшчэ ехаць яшчэ в одну краіну нават, але ну, на жаль, туда не попали, а так сталося. Один город, які сьогодні шмат терпіць. Поэтому нехай Пан Бог усемогутний благословляє кожен наші молитви, наші просьби. Примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отец і Син, і Дух Святий. Ідіть у покої Христа. Дякую. Поміяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях звоління покажи, край наш от лиха бережи. Поміяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і вділяючи святые сакраменти. А дари ласки й хвали алтара слугу Твоєго Отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Владарка и земли, и неба, да тебе святая вся потребе. У тебе радунгу мы шукаем, разрушение слідості чекаем. Рушайцова Палана Марія, у тебе радунгу ми шукаем, разрушение слідості чекаем. Рушайцова